прывітанне. Добрый дзень. Мяне завуць Давыдова Ксенія. Я вучуся ў 8 класе Крупецкага дзіцячага сада сярэдняй школы Добрскага раёну Гомельскай вобласці. Калі ласка, дайце твор Анатолія Вярцінскага. Ой, приймають. Дзякуй. Зараз я прачытаю твор Анатолія Вярцінскага «Жыццё даецца, каб жыццё тварыць». Жыццё даецца, каб жыццё тварыць, каб светла-залатую яго ніць віць. І далей, любоўю, справай дзейнай ды словам, што ад справы не ацелена. Тварыць, жыццё даецца, каб жыццё тварыць, надзеяй, праўдай, мужным парываннем, высакародным дружным намаганнем, што потым зоркай у вяках гарыць. Тварыць, жыццё даецца, каб жыццё тварыць. Маральны самы натуральны, пачатак гэты, во жыццястваральны. Інакш, якая ад жыцця карысць? Тварыць, жыццё даецца, каб жыццё тварыць. Не марнаваць, не нішчыць, не бурыць, тварыць.